Ходит дед белобородый полем, лесом, перолеском, застилая речки ледом, бриллиантистым снежным блеском. Ой, уже меньше за месяц засталося, и дядуля Мороз завітає до нас. Не з пустими руками, вядома, а з вяліким мяшком подарунков. І що ж мне у яго попросить? Ружовую сукенку ці блискучую сумочку? Навіть не ведаю. Добрий вечір, Яночка. До новогоднього свята рихтуєшся? Привітання, Буслик. Ой, это такие приємні клопоти. Ой, хоч і не рано, я ще сніжок тільки почався. Что ты? Уже час писать листы дядулю Морозу. Покуль яны дойдуть у дядуля ў маёнтак у Белавежскай пушчы, покуль ён прочитае и подрыхтуе подарунок, часу зойме нямала. А пад Новый год дзіцячых лістаў дзядуля Мороз шмат атрымлівае. Вось, Буслічак, таму трэба паспяшацца, каб не застацца на Новый год з носом. Ці з дзюбай, калі твой ліст не паспее дайсці да зімовага чарадзея. Ага, я амаль написала свой лист, толькі не ведаю, які падарунак попросить. Прыгожую сукенку ці бліскучую сумочку. Буслик, что выбрать? Ох, Яночка, я тебе не подкажу, бо я не разбираюся у дзявочых рэчах. Сумочку ці сукенку, сукенку ці сумочку. Складана выбрать. А мяне турбуе не падарунок, а іншае. Што ж можа турбаваць, як не навагодні падарунок? А тое, як напісаць ліст, як не памыліцца. Вот что, не хвалюйся, Буслик. Дядуля Мороз прочитает твой лист и с помылками, и любой почерк ён разбярэ, бо ён жа чараўнік. Гэта ты так думаешь? А я боюся, што калі дзядуля Мороз убачыць мой ліст з памылкамі, то яшчэ падумае, што я дрэнна вучыўся, гультайнічаў і не здзейсніць маё навагодняе жаданне. Давай я за цябе напишу под твою диктовку. Не, тады дзядуля адразу убачыць адзін і той жа почерк і зразумее, што ты за мяне ўсё зрабіла, і навагодніх цудаў мне не убачыць. Ёсць і іншыя варыянты, Буслик. Напрыклад, ты сам напишешь лист, а пасля дасі праверыць памылкі камусьці з дарослых. Нядрэнны варыянт. А то, скажу табе па сакрэце, я так заўсёды раблю. І ведаеш, кожны год я знаходжу пад навагодняй ёлкай жаданыя падарункі. Дзякуй, Яночка, за падказку. Няма за што. Яшчэ раскрыю спосаб, як паведаміць дзядулю Морозу пра сваё навагодняе жаданне без напісання ліста. О, як жа! Тыя дзяўчынкі і хлопчыкі, якія яшчэ не ўмеюць чытаць і пісаць, могуць намаляваць сваю мару ці жаданы падарунак. Малюнак застанецца пакласці ў канверт і адправіць навагодняму чараўніку. А дзядуля зірне на малюнак і ўсё зразумее. Так, а калі хто не ўмее ні пісаць, ні маляваць, то можна зрабіць аплікацыю свайго навагодняга пажадання з выразак са старых часопісаў. О, правда? Жадаеш атрымаць у падарунак машынку? Наклей на ліст яе выяву з часопіса і гатова. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вітаем цябе, Ціма. Что так живо обмяркоўваеце? Варыянты напісання пісьма дзядулі Морозу без памылак. Буслик хвалюецца, што наробіць памылак у лісце. А, вось яно што. Ну, тады магу прапанаваць сучасны варыянт. Электронны ліст. Гэта камп'ютарная праграма, якая таксама можа падказаць памылкі ў вашым паведамленні. А дзядуля Мороз чытае электронныя лісты? У яго ёсць ноутбук? Вядома, Буслік, дзядуля Мороз не цураецца сучасных сродкаў сувязі. Зараз я вам пакажу. Цікава. Так, трэба зайсці на сайт Белавежскай пушчы. Хто не ведае, там знаходзіцца маёнтак дзядулі Мороза, і Снягурачка там жыве. Так, мы зайшлі ў раздзел «Маёнтак дзядуля Мороза», бачыце? О.
І там можна знайсці форму электроннага ліста. Ага, засталося толькі набраць тэкст у гэтых акенцах. Толькі ўсяго. Я гатовы дапамагчы, Буслік. Давай, дыктуй. Пачакайце. А. Бачыце? Бачыце, дзядуля тут напісаў, што яму вельмі падабаецца атрымліваць ад нас лісты і малюнкі на паперы. О, тады, Тимыч, я лепш свой ліст на паперы напишу, а ты праверыш памылкі. Добра? Без праблем. Як пажадаеш, Буслік. А ў канверт разам з лістом можна і малюнак укласці. Ён будзе тваім падарункам дзядулі Марозу. І цёплае віншаванне з Новым годам на адваротным баку напісаць. О, чараўніку, напэўна, будзе вельмі прыемна атрымаць малюнак з віншаваннямі. Я намалюю заўтра, а пасля, Яначка, мы і твой, і мой лісты укінем у паштовую скрыню. Дамовіліся, Буслік. Да заўтра я абавязкова зраблю канчатковы выбар на карысць сукенкі ці сумачкі. Дык давайте зараз падпішам канверты. Ці ведаеце вы адрас дзядулі Мароза? Не, дапамажы, Тима, калі ласка. Я ведаю, што ён жыве ў Белавежскай пушчы. Так, куды? Белавежская пушча. Індекс 225 063. Аграгарадок Камянюкі, Камянецкі раён, Брэская вобласць. Каму? Дзядулю Марозу. Вядома. Так і падпісаў. Ой, як прыгожа атрымалася. Вось і я кажу, што папяровы ліст з канвертам больш прыемна атрымліваць у параўнанні з электронным. Уласнай лапкай пішаш, стараешся, укладваеш душу. І малюнак. А пасля малюнак можна павесіць на самае ганаровае месца ў пакоі. О, пераканалі. А ці ведаеце вы, дзе дзядуля Мароз захоўвае падарункі ад дзятвы? У спецыяльным будынку свайго маёнтка, які завецца скарбніцай. Так, вось яно. Там чараўнік захоўвае свае каштоўныя скарбы. Лісты, малюнкі і падарункі ад дзяўчынак і хлопчыкаў. І нашы з Янай малюнкі трапяць у скарбніцу пасля таго, як дзядуля Мароз атрымае лісты. Вядома, але маляваць будзем ужо заўтра, а зараз... Давайте глядзець мульцік. Ну, а зараз час да адпачынку рыхтавацца. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем чароўныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Казачных вам прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.